народного гурта «Гуда» і яго кіраўніка Алену Каліновскую. Сустракайце! Вітаю ўсіх на вашым цудоўным свяце. Здаецца, я не памылілася, калі напісала ў сацыяльных сетках, што гэта хіба адзіны на Беларусі фестываль побытавых танцаў. Не проста традыцыйнай культуры, не проста фальклорнага мастацтва, а менавіта прысвечаны таму жанру, які мы ўсе так любім і так шануем, і так старанна аднаўляем, і так цудоўна, што менавіта ў вас ён у такіх розных колерах штогод з'яўляецца зноў і зноў. Таксама мы рады паслухаць цудоўную смаргонскую музыку. Думаю, што мы будзем танцаваць не толькі на сцэне, але і пад усіх астатніх выступоўцаў. Таксама запрашаем, калі раптам хто ведае, чуе знаёмыя мелодыі, танцаваць разам з намі. Другую частку мы падрыхтавалі ўжо для больш масавых танцаў. Першую яшчэ некалькі, менш вядомых танцаў або іх варыянтаў, пераважна з поўдня Беларусі, з Гомельшчыны, Брэшчыны. Але пачнём мы з добра ўсім вядомага вараб'я, трошачкі у развіцці гэтага танца у варыянце з Любанскага раёна.